Добрай раніцы яшчэ раз, шаноўнае спадарства. Я яшчэ раз хочу падзякаваць вам за тое, што жаданне вучыцца і даследаваць новае аказалася мацней за ўсе турботы, за ўсе страхі, якія зараз існуюць. Я жадаю, каб гэта быў вельмі прадуктыўны дзень. І кожны год у канферэнцыі EdCamp ёсць нейкая вялікая тэма. І на пачатку дня мы абмяркоўваем вось гэту вялікую тэму, а потым адбываюцца маленькія мерапрыемствы. Маленькія, магчыма, не па зместу, а па фармаце. Дык вось, тэма сёлетняй канферэнцыі — адукацыя ў духу глобальнай грамадзянскасці. Пэўна, гэта даволі шырокі тэрмін, і кожны можа ўкладаць у яго свой сэнс. З майго пункту гледжання, хто такі глобальны грамадзянін ці глобальная грамадзянка? Гэта чалавек, які не зачыняецца ў сваім маленькім утульным мірку, не такі футлярны чалавек, а чалавек, які здольны і гатовы несці адказнасць за тое, што адбываецца як лакальна у сваім пад'ездзе, двары, на вуліцы, ў горадзе, ў краіне, так і адчуваць сябе часткай некага вялікага глобальнага сусвету. Дык вось, я б яшчэ сказала, што нашае жыццё, на жаль ці на шчасце, не разгортваецца так ужо лінейна. І заўсёды адбываюцца тыя ці іншыя выклікі. Некаторыя з іх лакальныя, некаторыя з іх глобальныя, якія кранаюць весь сусвет. І здаецца, што калі адбываецца такое выпрабаванне звонку, то людзі, якія такія утульныя ў сваім мірку, часам зачыняюцца яшчэ глыбей у свой мір, заплюшчваюць вочы, ігнаруюць вось гэтыя выклікі. У параўнанні з гэтым глобальныя грамадзяне — гэта тыя, хто гатовы адказваць на гэтыя выклікі, несці нейкую адказнасць, дапамагаць іншым. І гэтая панельная дыскусія будзе, магчыма, у чымсьці рэфлексіўнай. Мы разгледзім два глобальныя выклікі, якія кранулі Беларусь у гэтым, у мінулым годзе. І на прыкладзе іх разгледзім, як мы, як адукатары, як людзі, якія працуюць у адукацыі ці звязаны з ёй, рэагавалі на іх. І гэтымі дзвюма выклікамі будуць, па-першае, даследаванне ПІЗа, магчыма, некаторыя са школ іх праводзілі. ПІЗа адбылася ўжо даволі даўно, ў 18-м годзе, ў 19-м годзе выйшлі вынікі, мы ў 20-м іх доўга-доўга абмяркоўвалі, а ў 21-м будзе наступная ПІЗа. І сэнс ПІЗа ў тым, што яна паказвае, з якімі цяжкасцямі сустракаецца кожная з адукацыйных сістэм. Другі выклік прадказальна — гэта каранавірусная інфекцыя, тое, як мы пераходзілі да дыстанцыйнай адукацыі, што з гэтага адбывалася, што было добра і што не вельмі добра. І я рада запрасіць на гэтую сцэну нашых экспертаў. Па-першае, гэта Наталья Іскарцава, созаснавальніца і дырэктарка прыватнай школы STEMbridge, Павел Фунцікаў, прадстаўнік Сусветнага банка, эксперт па ПІЗа. Таксама у нас ёсць прадстаўнікі аднастаўніцкага сектара: Тацяна Богданович, намесніца дырэктара сярэдняй школы нумар 9 горада Бабруйска, і таксама Светлана Іванюшына, настаўніца сярэдняй школы нумар 1 горада Лагойска. І да нас яшчэ далучыцца Павел Ганчар, генеральны дырэктар кампаніі Active Cloud. Вось, дзякую нашым экспертам за тое, што гатовы прыняць удзел, і мы пачнем з першага выкліка, з ПІЗа. І мае пытанні будуць, па-першае, больш да Паўла і да Наталі. Нагадаю, што у нас такі фармат, што кожнаму са спікераў даецца спачатку 7 хвілін на тое, каб выказаць сваю думку, свой пункт гледжання на тую ці іншую праблему, на выклік, а потым у нас будзе такі вольны мікрафон і секцыя пытанняў і адказаў. Вось, і калі мы гаворым пра ПІЗа, мне б хацелася сфармуляваць некалькі пытанняў. Магчыма, пачнем з Паўла, бо ён такі больш, магчыма, можа даць шырокі абзор як чалавек, які прымаў удзел у арганізацыі, у Аналізе вынікаў даследавання. Як вам кажется, перад якімі выклікамі нас паставілі вось вынікі піза, як беларуская сістэма адукацыі і адукатары рэагавалі на гэтыя вынікі і што яшчэ мы маглі бы зрабіць як адукацыйная сістэма, каб больш прадуктыўна іх пераадолеваць? Спасибо, Екатерина. Добрый день, коллеги. Исследование ПИЗа, да, было в 2018 году. Может быть, кто-то не знает, по-русски это название переводится как «Международная программа по оценке образовательных достижений учащихся». Около 80 стран принимало в 2018 году участие. Организуется это исследование ОЭСР, Организация по экономическому сотрудничеству и развитию. Ну, это в первую очередь Европейский Союз, Соединенные Штаты, Австралия, то есть развитые страны. Беларусь впервые приняла участие в таком международном сравнительном исследовании. Итоговые результаты немного ниже, чем в среднем по ОЭСР и по Европейскому Союзу, не намного, и немного выше по региону Европы и Центральной Азии, да, то есть такой более широкий регион. Что выявило, да, то есть основные проблемы, которые были достаточно, на самом деле, неожиданно для нас выявлены, это в первую очередь неравенство в достижениях между детьми из семей с высоким и низким доходом. То есть ОЭСР использует методологию, разбивает по 20% квартили, и между детьми вот из верхних 20%, из наиболее успешных, скажем так, из семей, у которых есть наилучший доступ к финансовым, к учебным ресурсам, и из нижних 20% разница составляла 111 баллов. Это, если в года обучения конвертировать, это около 2,5 или 3 лет. То есть это вот достаточно значительная разница, существенная, на которую необходимо обращать внимание. Плюс разница между детьми из сельских и городских школ. Ну, я думаю, вы как профессионалы, скорее всего, знаете об этом тоже. В этом направлении, конечно, необходимо работать, прилагать усилия. Какие можно дать рекомендации? Это, ну, в первую очередь, наверное, так как здесь большинство участников учителя, это повышение престижа учительской профессии, выделение необходимых финансовых ресурсов для школ. Дошкольное образование очень важно. Эти те факторы, которые могут помочь, во-первых, выровнять это неравенство, во-вторых, в целом повысить результаты учащихся. А тут еще вот, что касается коронавирусной инфекции, исследование раз в 3 года проходит, оно должно было пройти в 2021 году, но вот, насколько я знаю, из-за коронавируса было перенесено на 2022 год, в том числе, ну, в целях безопасности, в том числе, в принципе, чтобы увидеть, каким образом инфекция повлияла на результаты и каким образом разные образовательные системы разных стран мира справились, да, то есть насколько кто более успешен был и, в принципе, у кого можно будет поучиться. Здесь еще такой важный фактор есть. Например, исследование ПИЗа используется в таком проекте, как проект человеческого капитала. Да? Он показывает, сколько он может быть от 0 до 1, то есть единица это 100%, он показывает, насколько 18-летний человек взрослый обучен и здоров для того, чтобы продуктивно работать. То есть 100% это означает, что он на 100% подготовлен и здоров. Это исследование Всемирного банка, и там очень важное значение имеет как раз-таки качество обучения и продолжительность его. В принципе, важнейший показатель, потому что, в принципе, показывает, какой потом вклад этот человек может вносить в экономику, в ВВП страны. И, в принципе, качество образования, оно в этих вот исследованиях, в этом расчете играет ключевую роль. Принципе, у меня все, если 5 минут, я да? буду задаваць одно-два пытанні. Павел, як на ваш погляд, вось гэта пераадоленне няроўнасці паміж багатымі і беднымі, за гэта больш адказвае адукацыйная сістэма, то бок міністэрства адукацыі, і нам як настаўнікам трэба чакаць нейкіх крокаў ад іх, ці гэта больш залежыць ад настаўнікаў, на ваш пункт гледжання? Ну, на самом деле, наверное, простых каких-то ответов здесь нету. Здесь комплексный подход, да, то есть здесь есть и ответственность, наверное, системы образования в целом, ответственность семьи и, конечно же, инициатива учителей здесь одну из ключевых ролей может играть. Дзякуй вялікі. Я бы хацела перадаць слова Наталлі. Наталя таксама шмат займалася гэтай тэматыкай у межах сваёй прыватнай дзейнасці, у межах школы, і у Наталі ёсць шэраг цікавых публікацый наконт пізы, раю іх пачытаць. Вось, і зараз пункт гледжання ад Наталі на піза. Вось, дзякуй. Дзякуй, Катерина. У меня даже есть небольшая презентация, да, ну, как бы она условно небольшая, потому что то, чем я хотела бы прямо сейчас и здесь поделиться, это где-то минут на 30 быстрым темпом, но есть только 7. Поэтому давайте так, вдохнем. Прабачце, Наталья. Ну, и погнали. И начну я немножко издалека, потому что вот то, о чем мы говорим, это тот случай, когда контекст имеет значение. И поднимите, пожалуйста, руки, кто рожден в 20 веке? А поднимите, пожалуйста, руки, кто учит детей, которые рождены в 21 веке. Ну и, собственно, в 20 веке не только мы рождены, но и то производство, да, тоже рождено в 20 веке, которое, собственно, и обусловило образование, в котором мы с вами учились, да, и к которому мы с вами привыкли. Да. Это вот производство, да? Но оно вот рождено было тогда, а вот то производство, в котором рождены уже наши дети, оно как бы вот так выглядит. Да? Вот, собственно, школа, в которой примерно, ну, не совсем мы, конечно, такие древние, но... Да? А вот эта школа, в которой учатся наши дети. Ну, то есть это я о чем? О том, что 100 лет прошло, вот что-то меняется, а что-то прям такой оплот неизменности, да, или оплот стабильности, ну, прям вот как мы любим. И вот говоря про эти изменения, знаете, вот что очень сильно меняется? Сильно меняются сейчас технологии. Ой, тут за стульчиком не видно, но там велосипеды. И вот чтобы произвести первый миллиард велосипедов, понадобилось, вот там как раз циферка скрыта, 200 лет. 200 лет, и вот миллиард велосипедов есть. Еще 120 лет, и миллиард автомобилей. Ну, разница между велосипедом, как его сделать, и автомобиль, как сделать, существенная, правда? А время сокращается. Чтобы набрать миллиард пользователей на Фейсбуке, понадобилось 8,5 лет. 5,5 лет, чтобы совершить миллиард поездок на Uber. И чтобы набрать миллиард просмотров Адель на YouTube, клипа одного, понадобилось 87 дней. Но это вот про то, с какими скоростями мы сейчас сталкиваемся. Да? И мы вот говорим о том, что школа — это про знания. Да? Я много общаюсь с родителями, которые приходят, и когда приходят, они спрашивают, а зачем вообще школа? Для чего дети ходят в школу? Родители первое, с чего начинают, ну как же, чтобы знания получали. Ну, вот так вот мы коробочку открываем ребенку, туда запихиваем знания, коробочку закрываем, отправляем домой. Да? Так вот, знание — это, конечно, не информация, но где-то рядом. Да? То есть сначала должна быть информация, которая потом переводится в знание. Да? И вот эта кривая, которая здесь показана, она рассказывает или визуализирует то, как нарастали объемы удваивания информации. То есть если мы говорим про начало 20 века, то мировой объем информации, который вот во всем человечестве был, он удваивался, ну, где-то там раз в 100 лет. То есть это сколько поколений? Минимум 4 поколения могли жить примерно вот на такой передаче из поколения в поколение. То есть вот та ситуация, когда мой дед пахал на этой сахе, и ты пахать будешь, и это имело смысл, естественно, потому что, ну, такова была реальность. Если мы посмотрим на середину прошлого века, то это уже одно поколение и полное обновление, или там удвоение знаний, не знаний, информации. В 2015 году это происходит со скоростью раз в год, а мы с вами живем в 2020 году. Вот когда эта диаграммка делалась, это был 2018 или даже 2017 год. Ну, то есть там еще данных про 2020 год не было. Там были только прогнозы, которые, прям, честно говоря, даже страшно тогда звучали. Я боюсь, что мы переплюнули эти прогнозы, которые тогда звучали страшно. А прогнозы были, что это будет дважды в сутки происходить. И вот в этой вот всей ситуации тот вопрос, который я очень часто слышу от детей, и бьюсь об заклад, что вы тоже, поднимите руки, если это так, оно звучит так. Да? Зачем мне вот это все вообще надо, если я это могу легко нагуглить? И вот, знаете, мировые айтишники, вот в частности Сильвия Кэмби из IBM Consulting, она как-то сказала, поделилась тоже вот с такой сценой, что 80% мировой информации не индексируется поисковиками. А те 20, которые индексируются, их же еще найти надо. Ну, поэтому, конечно же, работа у нас с вами будет, учить будем. Это хорошая новость. А вот чему учить и как учить? И вот здесь вот нам как раз-таки помогает та самая ПИЗа, или не только ПИЗа, но, в общем, какие-то исследования, которые, ну, так, немножко навигируют нас туда, а куда же вообще идти? И вот то, о чем, да, сейчас говорили, о том, что как бы наши результаты и хороши, когда в первый раз, но на самом деле, когда не в первый раз, они практически ни о чем. Потому что в ПИЗе важно не столько получить информацию о том, где мы сейчас находимся на этой шкале, сколько какая у нас динамика. То есть наше следующее участие в этом исследовании будет гораздо более весомое, чем первое. Но первое — это как бы такая точка отсчета. Тем не менее, вот здесь очень важно, ну, для меня было узнать, это то, с кем мы себя сравниваем. И если наши руководители говорят о том, что мы такие молодцы, мы выше среднего среди всех, ну, то хочется посмотреть, среди кого. А если мы себя относим к развитой стране или там, стране с развитым образованием, или как минимум хотим там быть, то надо сравнивать себя с теми, кто вот, собственно, в тех развитых странах. Ну и там мы, конечно же, ниже. То есть, видите, красненькая — это Беларусь, а синенькая — это вот те самые развитые страны. Так что расти нам есть еще куда. А если мы чуть глубже копнем, да, то вот, знаете, как средняя температура по больнице, она мало что говорит, хотя нам тоже что-то говорит. Да? То вот я даже, наверное, подойду немножко. Смотрите. Вот это вот, ой, доля наивысших результатов как минимум в одном предмете. То есть это вот когда, ну, хорошо ответили. Да? И вот здесь вот Беларусь оказывается ниже среднего. Да? А если мы скажем про долю низших результатов, как минимум в одном предмете, то есть это сколько человек, ну, плохо ответили, да? То Беларусь оказывается, да, чуть-чуть выше. Да. А доля низших результатов в математике, ведь мы же считаем, что у нас хорошая математика, от советской школы досталась, да? Ну, и мы там оказываемся в еще худшей ситуации. Поэтому любые данные, да, они нужны для того, чтобы ну, на них как-то посмотреть и сделать выводы. Вот такие у нас выводы. Ну, я здесь не могу, выйду немножко за рамки ПИЗа и поговорю еще про исследование, которое делал исследовательский центр ИПМ чуть раньше, несколько лет до ПИЗы. И вот они обнаружили вот такую ситуацию со средним баллом. Да? Поднимите, пожалуйста, руки, у кого вообще дети интересуются оценками, для кого они важны. Ну да, за средний балл они, в общем-то, работают. Да? И вот эти такая у нас ситуация, что средний балл у нас так 7-8, преимущественно, да, основной балл. Но это так, это выше среднего, правда? А по ПИЗе мы ниже среднего немножко. Ну, это такая небольшая корреляция. Ну, а если мы посмотрим, вот где у нас мальчики и девочки, то вот там зелененькие — это девочки, а синенькие — это мальчики, то мальчики по среднему баллу оказываются чуть пониже девочек. Вот это о чем? Это о том, что мы, учителя, преимущественно женщины, и, соответственно, у нас образование по женской модели. Или это потому, что мы прилежность оцениваем больше, либо потому, что мальчики больше живчики. Ну, то есть это просто тоже вот то, чтобы задуматься. Да? А девятки, видите, да, чтобы выйти на отличные уже оценки, то, видите, там у мальчиков вообще практически шансов нет. Ну вот, а зато чем пониже оценки, то, естественно, там у мальчиков все шансы. Ну и говоря про мальчиков и девочек, это то, что показала нам ПИЗа. Неплохо отвечали, там разрыв у нас гендерный не такой большой. Но опять же, если углубиться, то там в математике в высших уровнях больше мальчиков, конечно, но в среднем такая по больнице примерно одинаково. Да? Но когда мы посмотрели на гендерные стереотипы, и вот чем еще хороша ПИЗа, что она не только результаты ученические оценивает, но и социокультурные какие-то факторы. И гендерные стереотипы тоже, оказывается, у нас есть. То есть у нас инженерная, там, научная деятельность примерно поровну определяют, но девочки больше себя видят в медицине и фармацевтике, а мальчики, конечно, в IT. Ну вот это я тоже сошлюсь на исследовательский центр ИПМ. который показывает о том, как дети, выпускники недавние, оценивают, насколько вообще школьных знаний достаточно для того, чтобы поступить. Неважно, после 9 класса или после 11 класса. Ну и мы, вот видите, серенькие и синенькие – это недостаточно. Ну и вот у нас больше половины недостаточно. Ну и, соответственно, вот это тоже мы видим проценты, сколько у нас детей пользуются услугами репетиторов. И здесь, что важно, это посмотреть корреляция. Чем выше средний балл, тем больше этих детей пользуются услугами репетиторов. Ну, то есть это опять же про качество того, что происходит в школе. Это я пропущу, расскажу тем, кому будет интересно, отдельно. А вот это то, что показывает нам PISA, и это очень важный момент. Я прошу прощения, что выхожу за тайминг, но я скоро закончу. Там был такой вопрос. Твой интеллект – это то, что ты не сможешь сильно изменить. Вот задумайтесь на секунду и ответьте себе, да или нет. Согласны вы сами с этим или не согласны? Ну, соответственно, если вы с этим согласны, это демонстрирует, ну, так называемый fixed mindset, то есть то, что такой неизменный интеллект. А то, что если вы не соглашаетесь с этим, если это вызывает у вас, ну как же так, ну я же могу изменить, да? Вот это вот growth mindset, который я, ну, не знаю, как перевести на русский язык, мышление развития, наверное. Вот, да, это про мышление развития. И есть корреляция, то есть те дети, которые ответили, не согласившись, обнаружилось, что у них мотивация на решение задач выше, самоэффективность, самоорганизация выше, учебные цели они ставят более высокие, и для них школа и образование, получение знания тоже оказывается более ценным. И при этом они меньше боятся ошибок. Ну, то есть сплошные выгоды от вот этого growth mindset. Поднимите, пожалуйста, руку, кто считает, что у нас преимущественно ученики вот 15 лет, которые проходили это исследование, не согласились с вот этим утверждением, соответственно, имеют то самое мышление развития. Робкие такие, да, несколько рук, робкие такие. Ну, вообще, это хорошая новость, потому что 55% такие, да, у нас такие. Но плохая новость, то, что 45% 15-летних подростков сказали, что они не могут изменить свое мышление, отношение к чему-то и так далее. Если, ну, почти половина 15-летних подростков не могут это изменить, то что тогда они смогут изменить, когда вырастут? И какой наше, взрослых, учителей, участие в том, что такая картина формируется? Ну, это такие еще дополнительные side effects, да, сторонние эффекты о том, что выяснилось, что буллинга у нас меньше, чем в других странах. Это хорошая новость. Дисциплина лучше. Ну, наверное, поэтому growth mindset, ну, вот то самое мышление развития. И при этом, конечно же, меньше и кооперации, и конкуренции. А как мы знаем, кооперация и конкуренция – это драйверы развития. Ну, здесь тоже есть над чем задуматься. И вот как мне было странно увидеть, то что, оказывается, у нас высокий уровень удовлетворенности. То есть действительно ли мы хорошо живем? Или у нас такой низкий уровень притязательности? Ну, то есть не сильно много надо. Ну, собственно, вот это итоги. Да? Мы посмотрели сейчас, что есть. Да, вопрос, а что же с этим делать-то? Потому что, ну, есть и есть, мы можем согласиться, ну, как бы, а как с этим жить дальше? Ох, а вот здесь что делать поплыло. Да? Поплыло, ну я тогда просто озвучу. Ну, часть из этого Павел уже сказал, да, но я немножко добавлю. Ну, во-первых, учиться на шишках, желательно не своих. У нас есть опыт перед глазами Албании, Эстонии, Финляндии, да, еще куча разных стран, у кого можно брать интересные и работающие техники. И вот так вот учиться, как мы с вами будем делать это в ближайшие 2 дня. У кого учиться имеет значение. Да? То есть чем больше мы сами себя будем прокачивать вот в этом всем, да, тем больше мы сможем помочь детям. Учебные программы и учебники имеют значение. И здесь мы говорим про то, что дети разные, потребности разные, ситуации разные, город и село тоже очень разный контекст. Да? И это тоже надо все учитывать в том, когда мы приходим к детям. Над мышлением развития я вот прям очень рекомендую задуматься и вообще вот, ну, начать прям сегодня уже что-то в этом направлении делать, иначе мы вообще можем потерять детей в лучшем случае, а в худшем, ну, они ж вырастут и не детьми станут. И гибкость, скорость, цифровая грамотность, вот это то, что уже вокруг нас, и поэтому можем ли мы дальше оставлять школу такой, какая она была, я оставлю, наверное, риторическим вопросом. Ну и про разные равные возможности, это про то, что не должно быть так, что если родители могут заплатить за репетитора, значит, есть социальный лифт, а если не могут, значит, нету. Да, то есть дети не выбирают родителей. И вот об этом очень важно учителям, ну, нам с вами помнить. Дзякуй вялікі, Наталля. Мне падаецца, што гэта ўжо такая гатовая інструкцыя да настаўнікаў, што можна рабіць. І вяртаючыся да тэмы глобальнай грамадзянскасці, так? Мы ведаем праблему, а за што з гэтага, з пералічанага, я гатовы ці гатовая зараз, калі вярнуся дамоў, браць адказнасць. Так? І зараз мы перайдзем да другой тэмы, да другога выкліку. І мне падаецца, ён таксама быў даволі дыягнастычным пра тое, як будуецца наша сістэма, як яна адказвае ці не адказвае на тыя ці іншыя выклікі. І зараз я бы хацела даць слова Святлане. Дзякуй. Мне хочацца таксама так. Да, ну, можна? Таксама пытанне падобнае, у чым вы бачыце выклік, як сістэма рэагавала, як рэагавалі вы і што можна палепшыць. Добра. Мне таксама хочацца тады звярнуцца з пытаннем да вас. Хто з вас, паважаныя настаўнікі, вясной гэтага года, вясной ці летам сутыкнуўся з тым, што некаторыя з вашых вучняў не хадзілі ў школу? О, дзякуй. А хто з вас змог удзяліць кожнаму з гэтых вучняў увагу і арганізаваць навучанне? Дзякуй. А хто лічыць, што гэтае навучанне аказалася эфектыўным? Дзякуй. Вы бачыце, калі першы раз гэта быў лес рук, як кажуць настаўнікі ў школе, то з кожным другім пытаннем рук станавілася ўсё менш і менш. Напэўна, гэта праблема ў тым, што мы былі не гатовыя да гэтага выкліка, які, ну, ніхто не гатовы быў, ні адна краіна свету не была гатова да таго, што гэта адбудзецца. Канешне, Наталля больш бы магла расказаць аб тым, як усё арганізавана было не менавіта ў іх школе, але мне хочацца расказаць вам аб тым, як гэта было арганізавана з навучэнцамі першага класа, якія яшчэ не вывучылі, як пішуцца літары. Калі да мяне ў школу не прыйшло 18 вучняў з 26, я зразумела, што гэта праблема. Бо у верасні я ведала, што яны прыйдуць усе, а вучыцца не змогуць на адным узроўні з усімі. Таму я пачала шукаць выйсце, знайшла сервіс, які мне больш падабаўся. І што далей? Далей я разумела, калі гэтыя вучні будуць проста вучыцца самастойна на гэтым сервісе і не будуць атрымоўваць зваротную сувязь, эфектыўнага навучання не атрымаецца. І скажу вам чэсна, яшчэ да верасня я не была упэўненая, ці атрымалася яно, ці не. Бо з майго боку ўсё, што я магла, я зрабіла. Але з боку вучняў, ці было гэта на 100% самастойна, ці было гэта з ахвотай, ці было гэта эфектыўна для іх саміх, я магла зрабіць гэтую выснову толькі тады, калі я ў верасні сустрэла ўсіх сваіх 26 чалавек у сваім класным кабінеце. І я магу сказаць адно. Нягледзячы на тое, што я вельмі спалохалася таксама, як і вы, гэтай усёй сітуацыі з дыстанцыйным навучаннем, калі дзіця атрымоўвала зваротную сувязь на працягу ўсяго гэтага навучання, яно прыйшло ў клас амаль на тым узроўні, як і тыя, хто вучыўся, вось гэтыя 8-10 чалавек, якія прыходзілі ў школу, а некаторыя прыйшлі з узроўнем на галаву вышэйшыя за тых дзяцей, якія навучаліся дома, у класе. А гэта значыць, што не трэба баяцца выклікаў. Выклікі яны хутчэй пужаюць нас, чым дзяцей. Якія плюсы і перавагі я заўважыла ў арганізацыі дыстанцыйнага навучання? Тыя дзеці, да якіх прыходзілася падыходзіць, браць іх руку, пісаць іх рукой, аказаліся настолькі мабільнымі і самастойнымі. Першыя два разы бацькі ўключалі ім сервіс, настройвалі камп'ютары, а потым мне пачалі сыпацца відэа ад бацькоў. Вы ж паглядзіце, ён сам робіць. Ён сам уключае ноутбук. Ён ніколі ў жыцці сам у школе не ставіў кропку ў клетачку. Ён чакаў, пакуль я падыду і кропку пастаўлю, колькі клетачак адступіў. Ён сам уключаў ноутбук, сам праходзіў відэаінструкцыі ці аўдыоінструкцыі, якія я давала, сам выконваў тэставыя заданні, сам адкрываў сшытак, ставіў кропку, пісаў, сам фатаграфаваў сваю работу і адпраўляў на сервіс для таго, каб я магла яе праверыць. Насамрэч я не верыла ў тое, што гэта магчыма. Але, аказваецца, калі дзеці сутыкаюцца з выклікамі, ім на іх адрэагаваць значна больш прасцей, чым нам, настаўнікам. Таму мне здаецца, што гэты выклік, ён усё ж даў нейкія станоўчыя. Так, я не магла падысці, патрымаць за руку, пагладзіць па галоўцы і сказаць, які ты малайчынка. Але я ўбачыла, наколькі дзеці могуць рэагаваць і расці ў плане самастойнасці, расці ў плане жадання штосьці зрабіць і навучыцца самому. Бо яго ўжо больш няма той рукі, якая паставіць кропку, пагладзіць па галоўцы і кажа: «Ты робіш правільна». Яны не баяліся памыліцца, бо за іх памылкі я не пісала ім разгромны артыкул, што ж ты нарабіў. Я хваліла за тое, што яны спрабавалі. Гэта ж першы клас, яны ж маленечкія. Зваротная сувязь была і у аўдыёзапісах, і у тэкставых нейкіх. Цяжка было, бо трэба было ацаніць кожнага, але я знайшла нейкія шаблонныя спосабы, дзякуючы пэйнту, дзякуючы табліцам, запаўняла гэта, рабіла я маленечкія граматы такія, якія дасылала. І чым больш грамат дашлеш, тым яшчэ лепш імкнуцца зрабіць на наступны раз. Гэта значыць, што нашыя дзеці, яны яшчэ вельмі, вось першакласнікі, яны такія: калі няма зваротнай сувязі, можна і не рабіць, а вось калі ёсць. Таму ні ў адной працы не забывайцеся пра зваротную сувязь, нават у дыстанцыйнай. Дзякуй. Дзякую. Я хочу нагадаць, што у нас і Наталья, і Светлана, і Тацяна — гэта былі тыя людзі, якія не толькі першымі разабраліся, як гэта рабіць, але і дапамагалі іншым, то бок дэманстравалі вось гэтую грамадзянскасць. Вось. І я бы хацела зараз даць слова Тацяне, каб яна працягнула гэту размову. Да, коллеги, здравствуйте. Мне очень приятно быть здесь. Наконец-то в офлайне мы встретились. И если у Светланы это был первый класс, то у меня это была физика, среднее звено в основном. И было непонятно, да, когда уже было сказано, что мы не выходим с каникул, что делать дальше и как обучать этих детей, когда у тебя 9 комплектов, и все разные, и это физика, и как научить решать, и масса вопросов, в какой форме проводить занятия, как получать обратную связь, где встречаться с детьми, как работать с мотивацией. Было миллион вопросов, и поначалу была такая, знаете, какая-то тишина, непонятно, вообще вот было просто такой вопрос в воздухе, что делать, куда бежать. Вот. И я хочу сказать, ну вот, конечно, сначала я пыталась своими силами, методом проб и ошибок, но потом я увидела группу на Фейсбуке «Перакулены класс», где учителя начали делиться своим опытом, выкладывать наработки. Это был какой-то первый шаг, первый момент. Потом я хочу вот отметить работу нашего МГРО, физмат отдела, потому что у нас есть Google Диск с заданиями в электронном виде, с презентациями, то есть что-то я брала оттуда. И еще был момент, я попала на курсы «Готовы к ДО» на второй поток и под чутким руководством Елены Волковой обучалась в ее группе. Сначала как ученица, и там уже вот именно непосредственно в обучении я узнала об опыте школы Стембридж, об классификации уроков в онлайне, читала материалы, не успевала ходить на сессии, гуглила какие-то вопросы, смотрела в записях. Вот. И на третьем уже стала модератором группы. И вот это вот какая-то коллаборация учителей, обмен опытом непосредственно, да, вот, помог найти ответы на вопросы. Конечно, на физике есть такой сложный момент, это лабораторные работы. Как их проводить практически? Вообще было непонятно. Мы тоже вот непосредственно сами, учителя, в Зуме организовали сессию. Была у нас прекрасная Светлана Здоронкова, которая делилась своим опытом и говорила, что вот она машет в конце. Да. Которая говорила, что можно использовать компьютерные модели, что можно использовать то-то, то-то, показала, как можно оформлять, как вообще оценивать такие работы. Было непонятно, когда те ученики. Конечно, еще сказалось мой опыт в перевернутом обучении, потому что я обучалась на курсах Марины Курвиц и Николая Ивановича в ВАПО. И здесь вот действительно вот эти знания, они пригодились, плюс использование рабочих листов, которые я на уроке и так использовала, но теперь уже в онлайне. Это были сервисы Core, как Света использовала, и Wizer.me тоже отлично подходит. Обратная связь получалась автоматически, да, то есть ученики дают. То есть вопрос был, а как обработать все вот эти листочки, которые тебе дадут ученики, пришлют обратно в Вайбере, например, или где-то, когда, как я поначалу, я понимала, что я сейчас просто уже мои нервы не выдержат этого всего. И тогда вот эти сервисы действительно пришли на помощь, потому что автоматически в Core обрабатывается, и тебе уже отметка можно быть выставлена ученику. Обратная связь. Это было, конечно, такой опыт, наверное, проб и ошибок, да, но он дал очень много для нас, учителей. Он нас объединил, потому что есть и группа на Фейсбуке «Готовы к ДО», где 300 учителей, и записи вебинаров. И это было, конечно, и обмен опытом «Пирокулиный класс», и звонки бесконечные. То есть вот эта ситуация с коронавирусом, она, конечно, объединила нас учителей и сказала, что мы, учителя, можем все на самом деле. Если нам не могут помочь свыше, то мы должны, наверное, взять ситуацию в свои руки и действительно помочь своим детям в обучении, даже физике. Вот, спасибо. Дякую. Таццяна, Святлана, да вас такое пытанне. Мы бачым такія асабістыя прыклады таго, як настаўнікі рэагуюць на вось гэтыя цяжкія абставіны і знаходзяць выйсце. А як вы лічыце, што павінна зрабіць уся адукацыйная сістэма Беларусі, як яна павінна памяняцца, каб яна таксама не перашкаджала, а дапамагала? Чаго вы чакаеце ад адукацыйнай сістэмы у цэлым? Непосредственно система образования – это в первую очередь, наверное, изучение положительного опыта коллег, частных школ. Зачем уже изобретать велосипед, если есть? То есть можно изучить и взять оттуда. Хотелось бы какой-то гибкости и дать, наверное, больше свободы учителям в этом вопросе. Дякую. Вось тут галоўнае слово было, каб яна не перашкаджала. Бо калі пачалася у красавіку, а як мы будзем ацэньваць тых дзяцей, якія сядзяць дома? Яны павінны прыйсці ў шосты школьны дзень, у назначаны час, напісаць усе кантрольныя, бо мы ім не давяраем, яны напішуць дома з бацькамі, і бо тады мы адзнакі ім не выставім. Гэта была такая сістэма, я не магу сказаць, што гэта быў загад Міністэрства адукацыі, але нейкімі вось гэтымі абхаднымі шляхамі на школы, на многія былі данесеная такая інфармацыя. І вось тут, мне здаецца, была больш перашкода для таго, каб гэта працавала эфектыўна. Мы, значыць, штосьці пачалі рабіць, неяк пачалі арыентавацца ў прасторы і ўжо, вось, як Таня сказала, змаглі даць дапамогай сервісаў эфектыўную зваротную сувязь, але мы не маем права так ацаніць дзяцей. Калі б не было вось гэтай перашкоды, я не ведаю, як вы лічыце. Мне здаецца, было б лягчэй і нам, і ўсім. А яшчэ падтрымаць тую супольнасць настаўнікаў, якая пачала працаваць. Працаваць пачалі не ўсе. Працаваць пачала нейкая такая актыўная супольнасць, якія сталі дадаваць свае рэсурсы, даваць адзін аднаму каментары наконт якасці гэтага рэсурса. І па ходзе мы шліфавалі тое, што стваралася. І каб у сістэмы, у Міністэрства адукацыі, напэўна, была падтрымка, а не крытыка таго, што нельга дзяцей ацэньваць па гэтым, нельга там тое, нельга гэта, а калі б падтрымалі. Ой, вось бачыце, я бачу у Фейсбуку групу актыўных настаўнікаў. Давайте мы вам дапаможам. Можа, вам трэба там больш мацнейшы камп'ютар, можа, вам трэба там яшчэ штосьці, можа, які-то рэсурс, можа, Што вам трэба сабрацца дзесьці ўсім у нейкім там ось у тым імагуру і абгрунтаваць, як зрабіць больш эфектыўна. Але прапановы такой не было, а прапанова была летам лепшым настаўнікам пісаць відэамодулі. І гэтыя лепшыя настаўнікі тут ёсць, яны могуць толькі зараз уздыхнуць аб тым, што гэта было і што гэта яшчэ не скончылася. Таму вось мне здаецца, каб не перашкаджалі, а падтрымалі, не ведаю, як падтрымалі, але Падтрымка ініцыятыў. галоўнае не Дзякую. перашкаджаць. Ось. Ага, і яшчэ некалькі слоў ад Натальі. Да, я вот, наверное, какую-то крамолу сейчас скажу, потому что, знаете, мы, белорусы, очень часто хотим, чтобы нам чего-то сказали или сделали, или направили, или не перашкаджалі. Да? Ну вот это как бы что-то, что относится не к нам самим, и что мы к себе можем повернуть, да. А вот они пускай, и тогда мы, да, сделаем то-то и то-то. Да? Так вы знаете, вот мы живем в такой реальности, когда не они, а когда надо это зеркало постоянно на себя разворачивать. А что мы в этой ситуации можем сделать? И если мы не можем поменять ситуацию, а мы не можем ее поменять прям вот так и сейчас, да, но мы можем сделать много всего другого. Да? И вот на этом, если мы будем ставить акцент, то та капля, которая упадет в одном месте, может родить тайфун в другом месте. Поэтому уж вот здесь и собираемся. Дзякуй вялікі. У нас есть яшчэ один эксперт, Павел Гаранчар, генеральны дырэктар Active Cloud. І Павел, дзякуй, што завіталі. І такое пытанне, магчыма, глядзіце, мы разглядалі тое, як з каранавірусам неяк змагаюцца настаўнікі, і часам такі погляд звонку, з боку бізнес-арганізацыі таксама можа даць нейкія ідэі і рэкамендацыі, што мы можам рабіць, бо бізнес, калі не справіцца, то бізнеса не будзе. Школа, калі не справіцца, то ніхто не заўважыць. Так? Вось. Дзякуй. Дзякуй. Я перш чым расказаць пра нашы выклікі і нашы нейкія такія вынаходніцтвы, якія мы для сябе зрабілі падчас вось этого карантыну, этих там 4 месяцаў, якія правялі фактычна не ў офісе. Я хацеў бы правесці такую аналогію, што такое Active Cloud, што такое наша кампанія. Мы не такія ўжо там і айцішнікі, то бок людзі, якія зусім не залежаць ад прысутнасці ў офісе. Такія кампаніі таксама ёсць, яны працуюць у так званых фреймворках тыпу Agile, Scrum, і яны все прывыклі ўжо да вось такой пэўнай удалёнкі, аддаленага рэжыма працы, і ім перастройвацца фактычна не давялося. Мы у разуменні звычайнага настаўніка, ну вот 100 чалавек у адным офісе, два з паловай класы, адзін клас займаецца там продажамі, адзін нейкія айцішнікі, яны железам займаюцца, паўкласа займаецца, скажем, кол-цэнтрам, сядзяць на тэлефоне, прымаюць званкі ад кліентаў. Мы працуем пераважна з юрыдычнымі асобамі, з такімі самымі бізнесменамі, як мы самі. Ну і там яшчэ паўкласа адміністрацыя, бухгалтэрыя, эканамісты і так далей. І вось ступень кіраванасці і вертыкальнасці этой арганізацыі, скажем, тры ступенькі. Вось ёсць я і мае бліжэйшыя намеснікі, чалавек 6, ёсць чалавек 20 сярэдні менеджмент і астатнія лінейныя супрацоўнікі. Што мы зрабілі перш за ўсё, калі зразумелі, што заўтра мы не выходзім на працу, мы ўсіх адпраўляем просто па дамах? Першае, што мы зрабілі, это рэкамендавалі і топ-менеджменту, і сярэдняму менеджменту взять і перагледзець свае календары. У нас звычайна там у Outlook забіты нашы сустрэчы з нашымі падначаленымі, у сярэдняга менеджмента нейкія рабочыя такія сустрэчы, журфіксы ці як яны іх называюць. Мы просто взяли и помножили их на два, потому что зразумела, что такое кіраванне людзьмі. Кіраванне людзьмі — это постановка задачи, там, контроль и разбор полетов. Ну, вось нейкія такія умоўныя стадыі. І калі ты не сустракаешься з ім кожны дзень, недзе там разам робіце каву, перасекаецеся ў калідоры альбо там у курылцы, хто курыць, відавочна, што вашы камунікацыі, яны праседаюць. Ты менш аддаеш просто часу пастаноўцы і кантроль аддаеш і так далей. І вось мы просто взяли і памножылі на два. У мяне было дзве сустрэчы, скажем, з маім Намеснікам па IT стала 4 за тыдзень. У яго было са сваімі ребятамі, напрыклад, тэхпатрымкай одна сустрэча на тыдзень, стала дзве, ну і так далей. Як показала практыка, гэта вось тое, што спрацавала. Потым мы перайшлі на іншую платформу, якая прадугледжвала большую ступень як бы занатоўкі тых рашэнняў, якія прымаюцца. Раней мы карысталіся ў асноўным скайпам, таму што это было зручна там, ну, вось, пабачыў чысты твар, пагаварылі, замест таго, каб сустракацца. Ну, у нас маскоўскі офіс ёсць яшчэ, і это было дастаткова. А у аддаленым рэжыме працы мы перайшлі на Teams, таму што там можна адмысловыя чаты складаць, там можна весці, падвешваць, скажем так, нейкую задачку такую у агульную спіс, і все людзі, якія задзейнічаныя ў выкананні этой задачи, яны там жа ж і чацацца, і паміж сабой хуценька арганізоўваюць нейкія сустрэчы. Карацей, вось платформу давялося змяніць на больш інтэрактыўную і больш вось, як бы мемарызуючую ці што. Вось. І напэўна, яшчэ адзін аспект, найбольш блізкі да вашай работы, да адукацыйнай працы, ён быў звязаны менавіта з навучаннем унутры кампаніі, таму што, ну, развіццё свайго персанала — это клопат любога менеджера, і у нас ёсць такая традыцыя, практыка: мы вядзем так званую Active School, это у нас называется, і кожны, хто валодае там пэўнымі там, скіламі альбо ведамі, ён вядзе адзін ці два якіх-небудзь курсаў для сваіх падначаленых. Напрыклад, я вось сваім менеджерам верхняго і сярэдняго звена читаю два курсы. Это сітуацыйны менеджмент по Бланшару і эмацыйны інтэлект. І вось што, да чаго прывяла наша удаленка? Яна прывяла да таго, што мы сталі праводзіць іх не ў вочных такіх сесіях, а ў выглядзе вебінараў, і вебінары вельмі проста записываць. Ты записываешь вебінар, фактычна у цябе ёсць курс пасля некаторых там тых самых работы з монтажом у цябе ёсць курс, які ты можаш выкарыстоўваць паўторна. Тое самае адкрылі для сябе нашы продажы: замест сустрэч офлайнавых з нашымі кліентамі, як мы праводзілі семінары па якой-небудзь тэхналогіі новай, па якім-небудзь рашэнні, там, новым прадукце, які ў нас з'яўляўся, мы сталі праводзіць з імі вебінары і вебінары записывать зноў жа ж, і это сталася такім ужо дадатковым ресурсам, асетам кампаніі, валоданне вось гэтым кантэнтам, які можна перавыкарыстоўваць яшчэ раз. Вось плюс, я думаю, што вы яго таксама ўсе адчулі. А астатнія, напэўна, суцэльныя мінусы, таму я пра іх гаварыць не буду. Добра. Калі я правільна вас разумею, то бок дзякуй. Дзякуй вельмі. То бок тое, што можна параіць: шмат камунікаваць і не забываць пра камунікацыю, вучыць адзін аднаго і выбіраць тыя інструменты, якія дапамагаюць у інтэрактыўным рэжыме. Менавіта, дзякуй. Так. Дарэчы, Teams добра працуе і для адукацыі. Вось, дзякуй вялікі нашым спікерам. Гэта была першая частка, калі мы маглі пачуць такі маналагічны голас кожнага. Зараз у нас астаецца 10-15 хвілін на сесію пытанняў і адказаў. Вось, і у каго ёсць пытанні, могуць задаць іх з зале. Так. Можна падняць руку. Так. Ага. Дзень добры, Бабруйск, Людмила. Адкажыце, калі ласка, вось калі вы ўводзілі, пачалі працаваць з дыстанцыйным навучаннем, як рэагавалі бацькі? Як адкрыта, не адкрыта, цяжкасці, з чым вы сутыкнуліся? Вы ведаеце, напэўна, ўсё гэта залежыць ад таго, якія зносіны з бацькамі былі да дыстанцыйнага навучання, бо нічога ў зносінах ніяк не змянілася. Калі я прапанавала ім, была толькі ўдзячнасць ад таго, што ў нас ёсць праца і ёсць зваротная сувязь. Ні з якімі сутыкненнямі наконт таго, што мы не будзем, нам не падабаецца, гэта ж кампутар, не, такога не было. Таму нічога ў стасунках не змянілася, толькі дадаліся словы ўдзячнасці ў адказ на зваротную сувязь, якія яны атрымоўвалі. Ўсё. Дзякуй. Аксана Куневіч, Таццяна, вы казалі, што калі абмяркоўвалі, як ладзіць эксперыменты, лабараторная праца, вы абмяркоўвалі вось на калегіі і прыйшлі да высновы, што можна рабіць праз дэманстрацыі фактычна, то бок камп'ютарныя мадэлі гэта дэманстрацыі. Ну, тое, што мы дзеці глядзяць мульцікі і там пра зубную фею, дэманстрацыі фізікі, гэта прыкладна адно і тое ж. Ці былі нейкія абмеркаванні, каб перанесці дадому эксперыменты? І як вы ставіцеся, ці можа ведаеце стаўленне калег па рэспубліцы да вось такога пераносу? Ці замяняе камп'ютарная мадэль тое, што мы робім рукамі? Спасибо, Оксана. Конечно, самая, наверное, фишка физики в том, что дети могут потрогать руками, да, что происходит. Вот. И, конечно, компьютерные модели не могут заменить реальный эксперимент. Но есть такие модели, когда ученик может выставить параметры, например, да, выставляет, подбирает, и модель, ну, демонстрирует то, что должно получиться. Вот. Пробовали дома проводить. Это четкая инструкция, записывать, что должно, ну, то есть четкая инструкция на видео, да. Опыт такой есть у коллег, у меня есть, мы обменивались им, но сложно сказать на самом деле, дает ли это такой эффект. Ну вот такое, как лабораторные работы со специальным оборудованием, то есть обычное оборудование такое подручное, конечно, там в 11 классе не может заменить этих лабораторных работ. Вот. Но выход, вот такой выход мы тоже пробовали, потому что нужно было попробовать все и найти самое эффективное, конечно. Вот. Поэтому, ну вот в таком плане двигались. Поэтому не могу сказать, что на 100% эффективно, но пробовали, делали. Спасибо. Дзякуй. Яшчэ пытанне? Скажите, пожалуйста, а не было ли ситуации, когда техническое обеспечение у детей дома не позволяло перейти на дистанционную форму обучения? Может быть, для столицы это и не характерно, но все-таки, наверное, для Беларуси такая проблема существует. И если была такая проблема, то как она решалась, если ребенок не мог приходить в школу? Ну, у мяне непасрэдна пра сябе скажу, у мяне ў першым класе, ну, той сервіс, які я прапанавала, сервіс Кор, ён можа выходзіцца як з мабільнага тэлефона, так з кампутара, то бок перашкоды ва ўсіх бацькоў дакладна былі мабільныя тэлефоны непасрэдна ў маім класе, але у адных бацькоў у мяне не было мабільных тэлефонаў з выхадам у інтэрнэт. Таму гэтыя бацькі адразу папярэдзілі, што мы будзем хадзіць у школу, бо ён нам і дома не патрэбны, гэты дзіцёнак. Вось, гэта быў адзін дзіцёнак. Але я ведаю, што такія выпадкі былі, і ў такіх выпадках настаўнікі пераходзілі на абмен сшыткамі. Сшытак з каментарамі, з рэкамендацыямі і, ну, як выконваць тыя ці іншыя заданні. Сшытак забірае дзіцёнак на вахце і прыносіць на вахту потым, і настаўнік дае зваротную сувязь. Але ўсё ж такі сервісы, якія мы рыхтавалі, былі больш інфарматыўнымі, бо там былі відэаінструкцыі. Так, гэта праблема для Беларусі ёсць. Дзякуй. Дзякуй. Па-першае, што я хацела сказаць, вось Аксана так запыталася наконт эфектыўнасці. Мне хочацца сказаць, паважаныя калегі, мы сутыкнуліся з гэтым упершыню, і чакаць вынікаў там 100% эфектыўнасці, ну гэта неяк нейкі сцёб, прабачце. Тое, што яны рабілі, гэта ўжо яны вялікія малайцы, яны спрабавалі. І я думаю, як паказвае вопыт, нам яшчэ вучыцца і вучыцца працаваць у дыстанцыйным, таму вялікі дзякуй. Яшчэ я хочу сказаць наконт таго, я вось з пасёлку, і ў нас не ўсіх дзяцей была магчымасць выходзіць у інтэрнэт. Не ўсіх бацькоў нават тыя мабільныя. У нас на падвозе дзеці 12 кіламетраў ад пасёлку, яны ездзілі, але ж яны не ездзілі ў той момант. Што я вырашыла для сябе? Быў варыянт звярнуцца за дапамогай к знаёмым наконт мабільных тэлефонаў, каб вось былі, але бацькі там некаторыя там наконт аплаты, ўсё адно ў інтэрнэт выходзіць. Што я вырашыла? Я раздрукоўвала тыя Google формы, якія я рабіла для дзяцей. Ёсць пошта. Усё адно ездзіў аўтобус, забіраў некаторых дзяцей. Быў хлопчык, які спецыяльна для аднакласніка ездзіў на ровары і адвозіў гэтыя заданні, мы так абменьваліся. Што я маю сказаць усім? Калі для нас важныя гэтыя дзеці, то мы да іх дастукаемся, мы знойдзем, няхай не інтэрнэт, не інтэрнэтам адзіным. Мы да іх данясем інфармацыю, атрымаем, і няхай гэта не будзе на 100% эфектыўна. Да, ён так глыбока не спасціг, але мы рабілі, нешта ў яго засталося, ён разумее, што вось я валодаю гэтым прадметам. Наколькі ўжо гэта іншае пытанне. Галоўнае — не сядзець і вось чакаць, да, што нехта нам нешта зробіць, дапаможа. Дзякуй. Дзякуй. У нас есть час яшчэ на одно пытанне. А пакуль пытанне ідзе, я еще дадам. Вот, Спасибо большое за вот то мнение, которое сейчас прозвучало. Мне кажется, что в том дистанционном формате, с которым мы сейчас столкнулись, еще и происходит изменение картины мира, да, или изменение фокусов, изменение акцентов. То есть те программы, по которым мы с вами работаем, написаны под офлайн. В онлайне будут работать другие программы, да, которых нет, которые сейчас из практики будут формироваться. И от нас в том числе зависит, какими будут эти программы, вот от тех практиков, которые их делают. Более того, есть такое понятие, как навыки 21 века. Это вот то, чему мы учим. Кстати, ПИЗа как раз-таки тоже оценивает. Да? И среди этих навыков есть такой очень важный в жизни, который пригодится со стопроцентной вероятностью гораздо большему количеству учеников, чем знание конкретной лабораторной работы или там выводов из этой лабораторной работы по физике. Это креативность. Да? То есть креативность — это умение из тех условий, в которых человек оказался, что-то сделать, да, и получить какой-то результат. И вот это, собственно, вопрос, который мы себе тоже должны задавать. А насколько мы сами креативны в тех условиях, в которые нас жизнь поставила? А можем ли мы придумать и создать то, что будет работать? Поэтому да, в онлайне креатив работает по полной. Дзякуй. Итак, наша апошняе пытанне. Здравствуйте, Алексей, учитель для Беларуси. У меня, значит, следующий вопрос. Мы, уважаемые эксперты, вы затронули тему качества нашего образования, да? И вы назвали одних из главных критериев. Это первое — престиж учителя, второе — финансовая составляющая учителя, да, которая непосредственно влияет на качество образования. Вы дали этому оценку. Это достаточно низкий престиж нашей профессии в нашей стране и достаточно низкое финансовое положение учителей. Значит, критерии выявлены, проблема установлена, низкий. И у меня вопрос, какие существуют решения этой проблемы, а именно как повысить престиж нашей профессии в нашей стране и как улучшить финансовое положение наших учителей. Спасибо. Дзякуй. За финансовое не скажу, но это опять же к разряду того, а пускай они нам заплатят, и тогда мы будем работать хорошо. Да? А вот по части престижа, во-первых, самое, наверное, основное, с чего надо начинать, это с того, а как мы к себе относимся. Если мы сами себя не уважаем, если мы сами считаем, что профессия учителя ниже плинтуса, то кто ж ее уважать будет? А если мы сами считаем, что это самая достойная, самая нужная, самая ценная профессия из всех, которые только могут быть на этой земле, потому что она про современное и будущее, потому что она про то общество, которое формируется, оно нашими руками каждый день формируется, то тогда наша задача прямая и непосредственная становится, как сделать так, чтобы дети нас уважали. За детьми родители нас уважали. Знаете, уважать будут тогда, когда мы будем лидерами для них. Да? Вот как стать лидерами в этих современных условиях? Если мы будем так же, как 100 лет назад, то, наверное, не получится. Дякую. Я дополню, вернусь к предыдущему вопросу. Очень хороший, на самом деле, вопрос был по поводу того, что не у всех детей есть доступ, условно говоря, к интернету или гаджетам. Это, на самом деле, еще одно из измерений неравенства. Да? Мы говорим о том, что дети из менее, скажем так, успешных семей худшие результаты показывают. Из детей, у которых социально-экономический индекс более низкий. И мы видим, что Это еще дополнительно на них негативное влияние оказывает. Ковид в целом, потому что, ну, родители чаще всего на каких-то, наверное, заняты работах, ну, такого, скажем так, с невысокой заработной платой, и мы видим, что все это негативно влияет, и этот вот разрыв в обществе, он еще больше увеличивается. Это, на самом деле, достаточно негативная тенденция. Был вопрос по поводу того, где взять деньги, да, то есть хороший вопрос. Наверное, надо посмотреть то, что есть, в первую очередь, как эти деньги расходуются, как их можно более эффективно расходовать. Каким образом можно, ну, от этого никуда не деться, да, то есть численность детей уменьшается в Беларуси, как в принципе во всех развитых странах. Каким образом можно оптимизировать школьную сеть? Это такой больной достаточно вопрос на самом деле и для Беларуси, и для всех стран. И каким образом то, что есть, может быть, это не очень большие, скажем так, ресурсы, но каким образом это можно наиболее эффективно использовать. Дзякую. Добра, і падводзячы вынікі, мне бы хацелася сказаць, што я вельмі удзячна нашым спікерам за тое, што яны, па-першае, паказалі, якія ёсць выклікі, напрыклад, гэта і сацыяльная няроўнасць, і гендерная няроўнасць, і часам гэта такі закасцянелы fixed mindset, і тое, што ў нас шмат вучняў, якія вельмі слаба выконваюць заданні, напрыклад, па матэматыцы. У нас ёсць нейкія выклікі, што праз кавід нарастае вось гэтая дыстанцыя паміж багатымі і беднымі. Але ж таксама нашыя спікеры далі нейкія напрамкі, ідэі, куды можна рухацца, бо куды не паглядзіш, да, то бок, добра, у нас ёсць розніца паміж сильнымі і слабымі, ну добра, мы ім сшыткі раздрукуем і пашлем, так? У нас гэта не атрымаецца, паспрабуем нешта іншае, і праз гэтыя выклікі мне падабалася, што гучала тое, што мы з'ядналіся самі, што мы навучыліся вучыцца адзін у аднаго і нават у дзяцей глядзець, як яны спраўляюцца з выклікамі. Вось, і я спадзяюся, што кожны з вас знойдзе для сябе ці знайшоў уже тое, за што хочацца панесці адказнасць, што захочацца ўзяць для сябе як свой асабісты праект праз канферэнцыю і надалей. Вось, дзякуй усім вялікі за ўвагу і яшчэ раз дзякуй нашым экспертам.